Гэта пора, з вами Евген Волошин. Который месяц я кажу, што час так званых дэпутацкіх выбараў у Беларусі і перавыбараў Пуціна ў Расіі гэта будзе час палітычных турбулентнасцяў. І вось гэтае абсалютна нелагічнае забойства Навальнага у расійскай вязніцы сведчыць, што пэўныя працэсы пачаліся, і гэтыя працэсы паўплываюць на Беларусь. Я ввогуле перакананы, што 24 год можа стаць гістарычным. Перамены могуць прыйсці нашмат хутчэй, чым многія сабе гэта ўяўляюць. І калі ў Беларусі пачнецца, вельмі важна, каб у фокусе былі топ-здраднікі Беларусі. Гэта людзі, якія маюць вычарпальную інфармацыю пра злачынствы рэжыма Лукашэнкі, пра злачынствы вось гэтай прарасійскай групы сілавікоў, якія фактычна здзяйсняюць акупацыю Беларусі. І я хачу абмеркаваць гэтых людзей, вельмі небяспечных людзей, таму што калі яны не трапяць у фокус і не будуць нейтралізаваныя, Беларусь зноўку можа забуксаваць на дзесяткі год. Віктор Шэйман – самая набліжаная асоба да Лукашэнкі, які поруч з ім ужо 30 год. Глядзіце, як склаўся лёс. Кадравы вайсковец, беларус, так, удзельнічаў у інтэрвенцыі Савецкага Саюза ў Афганістан. У пачатку 90-х уваходзіў у беларускае згуртаванне вайскоўцаў, патрыятычная арганізацыя, якой кіраваў Мікола Статкевіч. І вось паглядзіце на Міколу Статкевічу, чалавека з паняццямі, так, які сёння палітвязень, так, які беларусацэнтрычны, які такі сапраўдны змагар. І паглядзіце на Шэймана, які за выгаду, за высокі сацыяльны статус перакінуўся да Лукашэнкі і здрадзіў вайсковай прысязе, якую даваў. Віктор Шэйман ведае пра Лукашэнку абсалютна всю паднаготную. Так? Яго называюць архітэктарам стварэння эскадронаў смерці ў Беларусі, калі напрыканцы 90-х, пачатку 2000-х знішчалі палітычных апанентаў Лукашэнкі. Да гэтага знішчалі крымінальных аўтарытэтаў, трэніраваліся, а потым перайшлі да экс-міністра ўнутраных справаў Захаранкі, экс-кіраўніка цэнтр выбаркаму Ганчара, зашапілі бізнесоўцу Красоўскага, зашапілі журналіста Завадскага. Но это былі забітыя людзі. Вось так пачыналася зачыстка палітычнага поля ў Беларусі. І гэта ў многім на сумленні Шэймана. Потым ён займаў заўсёды высокія пасады пры Лукашэнку. Часам сыходзіў у цень, там і кіраўнік адміністрацыі, кіраўнік справамі прэзідэнта. Ну, такі, разумееце, шэры кардынал, вельмі ўплывовая асоба. І для будучага правасуддзя вельмі важная асоба, таму што пра Лукашэнку ён ведае абсалютна ўсё і быў наўпроставым сведкам усіх ягоных злачынстваў. Уладзімір Навумаў, экс-міністр унутраных справаў, таксама датычны да стварэння эскадронаў смерці ў Беларусі, займаў пасаду міністра з 2000 па 2009 год. І вось гэты чалавек, у яго не склаліся адносіны з Лукашэнкам так добра, як у Лукашэнкі з Шэйманам. І там было нейкае досыць скандальнае звальненне, нібыта там па стане здароўя Навумаў сышоў. І тут жа, літаральна на наступны дзень, ён рвануў у Расію і не з'яўляўся ў Беларусі цягам 5 год. Роля Уладзіміра Наумава – это роля кансультанта. Ён жа ведае дзяржаўную справу, ведае, як функцыянуюць сілавая сістэма ў рэжыме Лукашэнкі, як функцыянуе. І ён кансультаваў расейцаў, як саслабіць уплыў Лукашэнкі і дабіцца, ў прынцыпе, акупацыі Беларусі. Тое, што па вялікім рахунку і адбылося. Тады, сышоўшы з пасады ў 2009 годзе, мы помнім правакацыю на выбарах 2010 года, калі людзі падышлі на плошчу Незалежнасці, да будынку парламента, іх атачылі амапаўцы, здзейснілі збіццё. Это была спроба тады, у прынцыпе, адшоўкнуць Беларусь ад захаду, но это так не ўдалося. Наумаў працягваў кансультаваць, і сёння яго называюць адной з асобаў нумар 1, якая грае ролю ў стварэнні гэтай прарасійскага крыла сілавікоў у Беларусі. Для таго, каб прыгледзець за Лукашэнкам, это першая функцыя. Лукашэнка ж спрабуе дрейфаваць, рыхтуецца да манеўраў, вядзе перамовы з палякамі, там всё, мігранты ўжо не перабягаюць праз мяжу. І ў момант саслаблення Расіі ён, канешне, Расіі здрадзіць, это і ў Расіі разумеюць. І функцыя нашацца гэтага прарасійскага крыла сілавікоў, першая, прыкончыць Лукашэнку ў выпадку манеўра,
А другое гэта стварэнне вот этих подразделений спецназа для того, каб яны былі задзейнічаныя у гібридных правакацыях, так, на тэрыторыі Літвы, там на украінска-беларускай мяжы і гэтак далей. Ось Наумаў якраз такі ў якасці кансультанта там адна з асобаў нумар адзін. Яшчэ побач з Наумавым называюць, мяне это здзівіла, экс-міністра Юрыя Сівакова. Чалавек таксама датычны да эскадронаў смерці, ну, калі ён быў міністрам унутраных справаў з 99 по 2000 год, гэтыя вось забойствы апанентаў Лукашэнкі яны ж адбываліся ў гэтыя гады. Я з ім размаўляў у 2015 годзе і задаваў пытанне: слухайце, вы адчуваеце віну вот у знікненні палітыкаў, у тым, што забілі? Ён кажа: канешне, да, мы вінаватыя. Ну так вот канкрэтыкі не казаў, што это я да гэтага датычны, а вось такімі агульнымі словамі. Ну, наконт таго, што кансультуе Юрый Сівакоў, вот это вот прарасейскае крыло, там, і вот кансультуе расейцаў, як дзейнічаць вось унутры рэжыма Лукашэнкі, так, каб за ім прыгледзець і правакацыі рыхтаваць. Я не знайшоў зачэпак, поўна відэа, што першая асоба гэтага прарасейскага крыла запрашаюць Сівакова на мерапрыемствы, ну, доказаў канкрэтных няма. Калі вы спытаецеся ў украінцаў, а хто агент нумар адзін Расіі ў Беларусі, яны назавуць вам Александра Вальфовіча, сённяшняга сакратара Рады бяспекі. Ягоная функцыя ўвогуле каардынаваць дзеянні ўсіх сілавых ведомстваў у Беларусі. Гэта абсалютны прышлы маскаль, хоць у яго беларускае прозвішча, нарадзіўся ў Казані. Ну вот вы сабе ўявіце, што ў 2008 годзе ён скончыў акадэмію генштаба ў Маскве, а потым кіраваў беларускім генштабам і сёння займае такую высокую пасаду. Ну, чаго можна чакаць ад такой асобы? Калі адбыўся напад расейцаў на тэрыторыю Украіны, і калі абмяркоўваўся ўдзел беларускіх падраздзяленняў у гэтым нападзе, то Вальфовіч быў першы, хто падняў руку, што, канешне, мы будзем удзельнічаць. Ну, ён абсалютна бачыць Беларусь, што это вот частка Расіі, так, і выконвае замовы Шайгу, Пуціна. «Я торжественно клянусь быть преданным беларускаму народу, соблюдать Конституцию». Даваў прысягу, даваў, здрадзіў. Таму это абсалютна як бы адзін са здраднікаў нумар адзін, які пры гэтым мае усю інфармацыю пра шматлікія злачынствы на ягоным сумленні, у тым ліку жыцці дзесяткаў тысяч украінцаў і лёсы дзесяткаў тысяч беларусаў. Але самы небяспечны сілавік у Беларусі сёння гэта не Вальфовіч. Гэта Мікалай Карпенкоў, я не буду казаць шмат. Ну, такая прафесійная мэтанакіраваная асоба, мае навязлівыя ідэі і будзе ісці да канца. Пры гэтым асоба, якая мае талент, патэнцыял, я б сказаў, ось як у Лукашэнкі, так? Я думаю, што гэта асоба, якая прыкончыць Лукашэнку, калі той пачне дрейф у бок захада. Другая функцыя іхная – гэта правакацыя на межах Беларусі і Украіны у момант паслаблення Украіны, правакацыі на межах Беларусі з краінамі Балтыі, калі Расія будзе ствараць там гібридную пагрозу і планаваць наступленне на краіны Балтыі, а это ўжо хутка можа адбыцца. Зрэшты, архітэктарам рэпрэсій таксама называюць Мікалая Карпенкова, вот это жудасныя рэпрэсіі, ініцыятывы кшталту там, значыцца, каб все не выдавалі пашпарты, каб не было ніякой прасторы для манёўру, для тых, хто выехаў. Это все вось гэты чалавек. Іван Церцель, кіраўнік КДБ, ну гэта тыповы прыклад манкурта, проста хрэстаматыйны. Это ж нарадзіўся побач з літоўскай і польскай мяжой, каталік, там, палякамі яны сябе лічылі, ну, я думаю, што это этнічны беларус, канешне ж, які абсалютна з'яўляецца чалавекам Крамля, чалавекам Масквы, чалавекам такога імперскага мыслення. Ідэалы для яго Фелікс Дзяржынскі, это вот такі ж вот, як Церцель, так, толькі ў большых маштабах, там, Сталін, всякія там цары рускія і так далей. Абсалютны вораг беларушчыны. Ну, слухайце, чалавек абсалютна, здавалася, Мікалай Карпенкоў,
з'являючыся кіраўніком губазіка, увогуле падсядзеў КДБ, узяў на сябе функцыі КДБ, ну, павінна у вас быць нейкая канкурэнцыя паміж сабой. І это такая вот нагода для аслаблення вот этого прарасійскага альянсу сілавікоў. Ну не, на жаль, дзейнічаюць у адной звязцы, значыцца, гатовыя выконваць любыя загады Крымля. Тут няма абсалютна ніякіх сумневаў. Што тычыцца злачынстваў Церцеля, то это, канешне ж, геноцид беларусаў. Гэта этнацид, вынішчэнне беларушчыны. Это на ягоным сумленні. Дэмаграфічны крызіс у Беларусі, які здарыўся. Яны ж, у прынцыпе, падштурхоўвалі ў 2020 годзе, давайте з Магары выязджайце, з Магары і не толькі. У выніку, колькі мы сёння маем людзей на такую агромістую краіну, гэта, на жаль, наступствы яшчэ мы будзем адчуваць у будучым. Это могуць быць і фатальнымі гэтыя наступствы, так? Ну і калі, канешне, калі быў напад на Украіну, то ён адным з першых падняў руку, цалкам падтрымаўшы ідэю нападу. І пажадана, каб далучыліся беларускія вайскоўцы, но беларускія вайскоўцы апынуліся разумнейшымі. Віктор Хрэнін, міністр абароны, вы помніце 2020 год у разгар пратэстаў, калі ён даваў інтэрв'ю і ледзьве не губляў прытомнасць ад страху, баючыся, што можа разваліцца рэжым. Абсалютная лялька, якой лялькаводзяць, незразумела да канца, на каго ён працуе, на Лукашэнку, ці выконвае прамыя дарушэнні Шойгу. Слабы чалавек і зручны чалавек, прытым зручны для многіх, так? Можна даваць загады, будзе безвольна выконваць, свайго пункта гледжання не мае. Ну, факт застаецца фактам. Выкарысталі беларускую тэрыторыю рашысты для жудаснай агрэсіі, так? Такая колькасць людзей, украінскіх грамадзян забітая. Адказнасць тут, безумоўна, нясе міністр абароны. Ты даваў прысягу, я сёння цытаваў словы з гэтай прысягі, ты здрадзіў гэтай прысязе, ты вайсковы злачынца. Яшчэ адна асоба ўзроўню Хрэніна, гэта міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. Тыповы салдафон, якім можна лёгка лялькаводзіць. Я думаю, што ўвогуле ён быў пастаўлены на гэтую пасаду міністра ўнутраных справаў, яго туды прасунулі. Ну, таму што Мікалаю Карпенкову не трэба залішне свяціцца, выбудоўваючы архітэктуру, значыцца, вот этих вот прарасійскага крыла ў Беларусі. Таму просто салдафон спраўляецца са сваёй функцыяй, но это не, разумееце, это не вызваляе яго ад адказнасці. Фактычна, ён быў інструментам, які раскручваў вот этой жудаснай рэпрэсіі ў Беларусі. І этнацид, геноцид, это на ягоным сумленні таксама здраднік у ліку першых. Яшчэ адзін фактычны арганізатар рэпрэсій у Беларусі супраць людзей, якія за дэмакратыю, за беларушчыну, супраць вайны ва ўкраіне, гэта сённяшні генпракурор Швед. Ведаеце, ён мне нагадвае Пуціна і Лукашэнку. Пуцін ЛГБТ-чалавек і Швед ЛГБТ-чалавек. Калі Лукашенко выказваўся публічна пра ЛГБТ-людзей у сваім асяроддзі, што это самыя даныя людзі, то журналісты паказвалі менавіта Шведа, это не сакрэт. Ходзіць пагалоска, што, скажам так, Швед быў моцна траўмаваны ў дзяцінстве, і вось ужо ў дарослым узросце ён абсалютна беспрынцыпна гатовы быў ісці па трупах, каб вось на сацыяльным ліфце падняцца на самыя высокія паверхі. Свой крымінальны шлях ён пачаў з 2011 года. Вы помніце, што пасля выбараў там быў пэўны палітычны крызіс у Беларусі, эканамічны крызіс, і каб адвесці ўвагу, арганізавалі выбух у менскім метро. І вось менавіта Швед, на той момант намеснік генеральнага пракурора, быў кіраўніком следчай групы. Ну і, скажам так, арганізаваў следства. Знайшлі двух стрэлачнікаў, Кавалёва і Канавалова расстралялі. Усім гэтым займаўся Швед, і мы пра ўсё помнім. Ну і не падумайце, што я забыўся. Канешне ж, у гэтым спісе здраднікаў ёсць Лукашэнкі. Александр Лукашенко – это ўвогуле, разумееце, унікальны персанаж, так? З аднаго боку, з такімі унікальнымі прыроднымі дадзенымі, з чуйкай палітычнай, такі, кажуць, мудры тактык. З іншага боку, абсалютны манкурт. Это унікальная сітуацыя. Яго часам параўноўваюць з Франціска Франка,
дыктатарам Іспаніі і Салазарам, дыктатарам Партугаліі. Ну што тут параўноўваць? Тыя былі, разумееце, каталікамі, патрыётамі сваіх краін і размаўлялі на нацыянальных мовах. Ці там яго параўноўваюць з Муамарам Кадафі і Садамам Хусейнам. Тыя таксама былі патрыётамі, размаўлялі на мовах, на якіх прынята было размаўляць у іхніх дзяржавах. Лукашенко не, это вот абсалютны манкурт, але з шуйкай. Я думаю, што ён абсалютна разумее, якая вядзецца гульня, і унікальныя ён мае здольнасці да балансу, разумее, што вакол яго сціскаецца вот это вот вязьмо Карпенкова і Вальфовіча. І я думаю, што рыхтуецца нейкім чынам выскачыць з этой сітуацыі, паспрабаваць захаваць уладу і сваё жыццё. Нас у хуткім часе, я думаю, будзе чакаць вельмі цікавае шоу. Тое ж самае я магу сказаць пра Віктара Лукашэнку. Вось гэта абсалютна не імперац. Вядома, што ён якраз такі вот незалежнік лукашэнкаўскай Беларусі за суверэнітэт, насамрэч недалюблівае расейцаў. Ягоная ідэя фікс у жыцці была не столькі ўлада, колькі вот такая бандыцкая філасофія падгрэбчы пад сябе увесь бізнес. Жудасна сквапны чалавек. Вот усё, што ляжыць і камусьці належыць, і з чаго можна паймець, вот это трэба забраць сабе, карыстаючыся, што бацька прэзідэнт. Вот это вот сутнасць Віктара Лукашэнкі. У 2020 годзе яны ж там сябравалі з Макеем, узаемадзейнічалі. Ён раіў бацьку, паслухай, сітуацыя будзе крытычная. Абсалютна меў рацыю, да чаго дойдзе. Паслухай, давай, патрэбна праводзіць лібералізацыю, транзіт хутка, і пажыві спакойна, бацька, давай з'едзь куды-небудзь, пражыві нармальную старасць, столькі год ты пры ўладзе, за што публічна атрымаў па твары, ну і, скажам так, страціў уплыў у Радзе бяспекі, якую фактычна кантраляваў. Ну і разумеючы сённяшнюю сітуацыю, я думаю, што і Віктар Лукашенко мае сувязі, і мае планы, можа быць, кампетэнцыі, як процістаяць вось гэтай прарасійскай групоўцы. Цікава будзе паназіраць, як яны паспрабуюць выкручвацца. А для нас это ў кожным разе будзе цікава, і гэта справакуе ў рэжыме канфлікт. Я думаю, што ўжо хутка это можа здарыцца. Вот, калі ласка, спробы дрейфу на захад, рыхтуюць вот такія шляхі. Зараз пачнуцца нейкія схемы з ВНС-ам. Ну, каб Лукашенко захаваў уладу, расейцам это не вельмі трэба, і вот на гэтай глебе можа здарыцца канфлікт. Але нават калі Лукашэнкі нейкім цудоўным чынам, Божай воляй змогуць адштурхнуцца ад Расеі, но это не означает, что это не здрадники, это абсолютно здрадники. Но коли Віктор Лукашенко, не ведаю, здзейсніць нейкую геройскую камбінацыю, ну это, конечно, патрэбна будзе ўлічваць. Шановныя сябры, я думаю, что в этом спісе маглі б тэарэтычна апынуцца пэўныя дзеячы дэмсіла ў Беларусі. Ёсць пэўная ўскосная інфармацыя, да, што не ўсё чыста з пэўнымі асобамі, але няма доказаў, ну і незразумела, які ўплыў гэтых людзей. Самы выгадны для Беларусі варыянт быў бы, калі б падчас этой турбулентнасці, хай сабе нават з асяроддзя сілавікоў выйшлі патрыятычна настроеныя, беларусацэнтрычныя людзі, я думаю, такія ёсць, і змаглі арганізаваць паўстанне і супраціў вот этому прарасійскаму крылу ў Беларусі. Это быў бы самы выгадны варыянт, таму што калі тут дойдзе да вайны з НАТО, удары по Беларусі, там, не дай бог, ядравыя удары, ну, то мы можам панесці просто жудасную цену за гэта заплаціць. Ну і калі тут натаўцы на нашу тэрыторыю войдуць, ці украінцы, і там вызваляць Беларусь, ну, то паглядзіце, на якіх мы будзем пазіцыях. За такія рэчы патрэбна расплачвацца. Калі у спіс топ-здраднікаў я забыўся кагосьці ўключыць, калі ласка, пішыце каментары. Задача беларускага грамадства, задача новых нацыянальных лідараў адразу ж узяць названых людзей у фокус. Ну, паглядзеўшы, канешне, як хто сябе праявіць падчас палітычнай турбулентнасці, і нейтралізаваць гэтых людзей. Я ўжо казаў, што яны маюць вычарпальную інфармацыю, і яны маюць уплывы, і яны могуць нашкодзіць нашай дзяржаве, нават калі адбудзецца там дэмакратызацыя. Пара.